марш! 28 самых маленьких жыхароў Мышкавіч долучыліся да адной са старэйшых велагонак Беларусі. Сёлета яна прайшла ў 49-ы раз і сабрала мацнейшых гоншчыкаў рэспублікі. На пачатку першага дня мемарыяла ўся ўвага юным чэмпіёнам. Ну, вот немного страшно, там вот конце поворота. Ну, потом я понял, что надо его обезжать. Удзельнікі гонкі змагаліся, не абыходзілася і без падзенняў, але кожны даехаў да фінішу, дзе чакалі прызы. Уручаў іх алімпійскі чэмпіён Алег Логвінаў. Вядомы спартсмен не ўпершыню прыязджае ў Мышкавічы. Мы здесь практически каждый год бываем, нам здесь очень нравится, но это уже традиционное соревнование, которое проводится у нас в республике. У гонках сярод дарослых прыняла ўдзел з паўсотні лепшых у Беларусі. Сярод іх і Кірыл Алексеев. Для яго гэты турнір асаблівы. Ён нарадзіўся на гэтай зямлі, отсюль и пошел у великий спорт. Родная для себя трасса абсолютно, да? Да. Как планируешь на ней выступить? По ситуации гонки. Ну, стоишь-то в первом. Буду стараться. И первым приехать, да? Да. На фініш 135-кілометровай гонкі Кірыл прыехаў за лідыруючым пелетонам. Перамаглі мінчані. Яны атрымалі і камандны кубак мемарыяла, які носіць імя Кірыла Арлоўскага, герой Савецкага Саюза і вядомага жыхара Мышкавіч. Праз год тут сабяруцца на юбілейны 50-ы турнір. Мясцовыя жыхары спадзяюцца на перамогу сваіх выхаванцаў. Час падрыхтавацца ёсць. Андрэй Шуляк, Александр Артемьеў, навіны рэгіёна.